Вітаю! Гэта праект #AMBY, кароткі курс найноўшай гісторыі Беларусі. Сёння ў нас 2000 год. Цісні падабайку гэтаму відэа, падпісвайся на канал і мы пачынаем. 1 студзеня 2000 года Нацбанк Беларусі праводзіць другую дэнамінацыю нацыянальнай валюты ў 1000 разоў. Інакш кажучы, адразаюць 3 нулі. Расійскі крызіс 98 года моцна падкасіў і беларускі рубель. У другой палове 98-го пачалося яго імклівае падзенне. У кастрычніку 1 даляр каштаваў 57 тысяч, у студзені 107 тысяч, у сакавіку 99-го 236 тысяч. Напрыканцы снежня 99-го перад дэнамінацыяй курс даляра складаў касмічныя 320 тысяч беларускіх рублёў. У 98-м Нацбанк выпускае купюру ў 500 тысяч рублёў, але яе, аказваецца, недастаткова, і ўжо праз некалькі месяцаў з'яўляюцца наміналы ў 1 мільён і 5 мільёнаў рублёў. Аднак і гэта не панацэя. Самая буйная купюра ў краіне па курсе адпавядае ўсяго толькі 15 далярам. Кошты ў крамах выглядаюць як нумары тэлефонаў, а купля аўтамабіля альбо кватэры за наяўныя ператвараецца ў пакутлівае выпрабаванне. Нацбанк не стварае новай грошы, ён наўпрост зразае нулі з ужо існуючых. Людзі атрымліваюць на рукі купюры са старым дызайнам, на якіх цяпер значна менш нулёў. Класічная 1000 з Акадэміі навук ператвараецца ў 1 рубель. 5000 рублёў з траецкім прадмесцем ператвараецца ў 5 рублёў. Купюры ў 10 тысяч да дэнамінацыі не існавала, таму уводзіцца новая купюра наміналам у 10 рублёў з выявай нацыянальнай бібліятэкі. Агулам у абарачэнне ўводзяць 9 новых банкнот, самая буйная з іх 5000 рублёў, былыя 5 мільёнаў. 1 студзеня курс новага беларускага рубля да даляра складзе 320 рублёў. У людзей адразу ж узнікае нямое пытанне, навошта уводзіліся купюры ў 1, 5 і 10 рублёў, калі на іх немагчыма набыць нават пачак запалак. Абмен купюр працягнецца да канца года. Наступная дэнамінацыя ў Беларусі адбудзецца праз 16 гадоў. 26 студзеня набывае моц дамова аб стварэнні саюзнай дзяржавы Расіі і Беларусі, падпісаная 8 снежня мінулага года. Зацікаўленасць Лукашэнкі ў саюзнай дзяржаве пачне памяншацца адразу пасля таго, як на чале расійскай дзяржавы замацуецца Уладзімір Пуцін. Зробяцца відавочнымі дзве рэчы. Гэта будзе не аб'яднанне, а паглынанне, прычым месца на агульным троне беларускаму інтэгратару дакладна не свеціць. Ні адзінай валюты, ні адзінай сімволікі, ні адзінай сістэмы кіравання так і не з'явіцца, а парламенты саюзнай дзяржавы будуць існаваць толькі для паказушных сюжэтаў па тэлебачанні. Я вам покажу папку. Вот это те документы. Вот это все документы. Каждый лист имеет согласованные подписи. Каждый лист. Крэмль, незадаволены адсутнасцю крокаў насустрач з боку Беларусі, будзе рэгулярна заладжваць ёй газавыя, малочныя, мясныя і нафтавыя войны. Лукашенка кожны раз будзе дэманстратыўна разварочвацца на захад, выдаваць сябе за галоўнага абаронцу беларускай незалежнасці і заяўляць, што ніколі і ні за што не дапусціць уваходжання Беларусі ў склад Расіі. Такую палітыку ён сам будзе называць шматвектарнай. Лепш за ўсё існаванне саюзнай дзяржавы адлюструе фраза «газ у абмен на пацалункі». Доўгія гады Беларусь будзе атрымліваць газ ад Расіі па ўнутраных расійскіх коштах, якія на парадак ніжэйшыя за рыначныя. Лукашенка за гэта будзе прысягаць Расіі ў вечнай любові і адданасці і абяцаць інтэграцыйныя працэсы, якія ў першыя 2 дэкады 21 стагоддзя так і не адбудуцца. Русского человека и белоруса, который выстоял, пройдя через все лихолетия. У сакавіку нефармальнае аб'яднанне «Стоп Лукафільм» выпускае 36-хвілінны фільм-канцэрт. Ён бясплатна распаўсюджваецца на відэакасетах без аніякай маркіроўкі. Фільм уяўляе сабой відэанарэзку з масавых апазіцыйных мітынгаў, на фоне гучаць хіты папулярных у той час рок-гуртоў. 25, 26, 27, проверка связи.
Аўтары фільма невядомыя, у ім няма ніякіх цітраў. Напрыканцы фільма ідзе рэклама бліжэйшых мітынгаў апазіцыі 25 сакавіка дзень волі, 26 красавіка чарнобыльскі шлях. Большая частка выкарыстанага матэрыялу кадры з марша свабоды, які прайшоў минулай восенню, і мітынгаў мінскай вясны 96, дзе дэманстранты актыўна супрацьстаялі міліцыі. Солнце в очи, ветер у твар. Бежи, бежи, хлопец. Для паўнаты эфекту ў канцоўку ўмантаваны фрагменты амерыканскага баевіка «Каманда». Ёсць у стужцы і палітычная сатыра. Лукашенка і яго чыноўнікі тут высмейваюцца як людзі неразумныя і абмежаваныя. Імбай. Пачнем з Паўла Валатовіча, па-беларуску. Упершыню. Гэта кніга была па-расейску, і вось яна з'явілася цяпер па-беларуску. Пра што гэтая кніга? Усе гарачыя гістарычныя падзеі незалежнай Беларусі з 91 года па 2005. Карацей, альтэрнатыўная гісторыя сучаснай Беларусі ў імбай па-беларуску Паўла Валатовіча. Чаго не знойдзеш у падручніках. Вы глядзіце гэты праект у скарочаным выглядзе. Поўная версія ў маёй кнізе #IMBY. Ссылка для набыцця кнігі у апісанні да гэтага роліка. 15 сакавіка 2000 года ў Мінску праходзіць другі марш свабоды. Ён аказваецца менш масавым, чым першы, але ўсё роўна ўводзіў у спіс самых маштабных акцый пратэстаў у Беларусі. Дэманстранты выступаюць супраць інтэграцыі з Расіяй і патрабуюць забеспячэння правоў і свабод у краіне. Марш прымеркаваны да шасцігоддзя прыняцця беларускай канстытуцыі. Спачатку Мінгарвыканкам даў дазвол на правядзенне акцыі. Дзярждэпартамент ЗША і паслы еўрапейскіх краін за некалькі дзён да мітынгу выступілі з адзінай заявай аб недапушчальнасці разгону сілавікамі мірнай дэманстрацыі. Удзельнікі марша збіраюцца на плошчы Куба-Коласа і адтуль ідуць у бок плошчы Бангалор, дзе плануецца канцэрт. Надвор'е не спрыяе дэманстрантам. Дзень ад пачатку халодны, а ўвечары тэмпература падае ніжэй за 0. Самыя аптымістычныя ацэнкі колькасці ўдзельнікаў маршу да 25 тысяч чалавек. Большасць экспертаў агучваюць лічбы паміж 15 і 20 тысяч. І толькі Хартыя 97 заявіць пра 40 тысяч. На канцэрце ў парку Дружбы народаў паблізу плошчы Бангалор выступяць найбольш вядомыя рок-гурты краіны НРМ і Нейрадзюбель. Кожны з гуртоў выканае ўсяго па 3 песні. Як узгадвалі музыкі, граць на такім холадзе было сапраўднай пакутай. На марозе пальцы не гнуліся, а халодныя струны рэзалі нібыта нож. Удзельнікі мітынгу разайдуцца па дамах, масавага разгону і затрыманняў на гэты раз не адбудзецца. Улады звернуцца да брутальных метадаў праз 10 дзён, калі 25 сакавіка на чарговым дні волі будуць арыштаваны больш чым 500 чалавек. 26 красавіка 2000 года зборная Беларусі па футболе сустракаецца ў таварыскім матчы са зборнай Андоры і шакуе вынікам усю спартыўную супольнасць. Зборная Андоры ў футбольным свеце аб'ект для кпінаў. За карлікавую дзяржаву гуляюць паштальёны, пекары і цырульнікі. У адборачных турнірах да чэмпіянатаў Андора стабільна займае апошняе месца. У большасці выпадкаў з нулявымі ачкамі за ўвесь турнір. Таварыскі матч супраць Андоры беларусамі ўспрымаецца як трэніроўка. Андора яшчэ ніводнага разу не перамагала на гульнях любога ўзроўню. Стыль андорцаў – прымітыўны абарончы футбол, калі ўвесь склад каманды большасць часу гуляе ў абароне і чакае моманту, каб падлавіць саперніка на контратацы. Беларусы 5 разоў б'юць у створ, аднак не забіваюць. Андорцы адказваюць усяго 2 ударамі за гульню, абодва з якіх аказваюцца галявымі. Гульня заканчваецца з лікам 2-0, і Андора атрымлівае першую перамогу ў сваёй гісторыі. Журналісты не шкадуюць кампліментаў для нацыянальнай зборнай. Карыкатура з ліфтам, які падае, з'яўляецца самай мяккай крытыкай. За наступную чвэртку стагоддзя зборная Андоры пераможа толькі 10 разоў, прычым 5 з іх будуць над не менш анекдатычнымі зборнымі Сан-Марына і Ліхтэнштэйна. 7 траўня хакейная зборная Беларусі адзіны раз за гісторыю абыгрывае зборную Расіі на чэмпіянаце свету ў Санкт-Петербурзе. З
Справы і ў гаспадароў, і ў гасцей на чэмпіянаце ідуць так сабе. Расія пачынае чэмпіянат з разгрому Францыі 8-1, але потым прайграе ўсе астатнія сустрэчы ў групе. Беларусь пачынае з перамогі над Украінай 7-3, а пасля таксама прайграе Латвіі і Швецыі. Апынуўшыся ў кваліфікацыйным раўндзе, абедзве зборныя зноў прайграюць. Беларусь мінімальна саступае ЗША 0-1, а Расія нечакана прайграе Латвіі. Сустрэча з Беларусю – апошні шанец для Расіі на выхад у чвэрцьфінал. У выніку Андрэй Мезін праводзіць сухую гульню, а адзіную шайбу у большасці закідвае НХЛовец Уладзімір Цыплакоў. Беларусь атрымлівае гістарычную перамогу з лікам 1-0, а Расія прайграе чацвёрты матч з 5 і апынаецца пад магутным шквалам крытыкі. У выніку ні Беларусь, ні Расія ў чвэрцьфінал не трапляюць, а Расія заканчвае чэмпіянат свету на 11-тым радку. І гэта становіцца яе горшым вынікам у найноўшай гісторыі. Аўтара адзінага ў тым матчы гола Уладзіміра Цыплакова журналісты прызнаюць лепшым хакеістам 2000 года. 11 траўня на экраны выходзіць новы фільм Алексея Балабанова «Брат 2». Песня «Полковнику никто не пишет» імгненна робіцца супергітом на ўсёй тэрыторыі СНД. Раптоўна высвятляецца, што гурт Би-2, які яе выконвае, паходзіць з Беларусі. Мінчук, Ягор Бортнік і ураджэнец Бабруйска Александр Уман знаёмяцца ў 85-м годзе ў мінскім тэатры-студыі «Ронд». Спачатку некалькі гадоў займаюцца пастаноўкай спектакляў драматургаў-абсурдыстаў, а потым пад уплывам дзядзькі Умана, бабруйскага рок-музыкі Міхаіла Карасёва, вырашаюць стварыць уласны гурт пад назвай «Берег ісціны». Ад пачатку Уман грае на бас-гітары, а Бортнік піша тэксты песень. Стыль гурта – ска з элементамі панк-рока. Упершыню гурт выходзіць на вялікую сцэну восенню 89-го на Макілёўскім рок-фестывалі. Вакаліста выносяць на сцэну ў труне, а потым ён гвалтуе падушку. «Берег ісціны» мяняе назву на Би-2. Уман бярэ сябе псеўданім Шура Би-2 і становіцца гітарыстам. Бортнік пачынае называць сябе Лёва Би-2 і становіцца лідар-вакалістам гурта. Я вообще-то барабанщик. Так что если вам не понравится, то я пойду потом уж по барабану. Первая песня будет про брата. Если назовешь себя ночным провидцем. Пардон, извините, я плохо играю, серьезно. Ладно, значит. У 91-м годзе абодва заснавальнікі эмігруюць з Беларусі спачатку ў Ізраіль, а потым у Аўстралію. Нязграбныя спробы наладзіць кантакты з новымі айчыннымі зоркамі нічым не заканчваюцца. Ідэя даць Би-2 рок-карону як гурту года Беларусі гіне ў зародку, а інтэрв'ю Лёвы, дзе ён кажа, што з'яўляецца грамадзянінам свету і не адчувае сябе меншуком, канчаткова ставіць крыж на спробе прыпісаць гурту беларускае грамадзянства. Нягледзячы на тое, што Шура і Лёва абодва з Беларусі, грамадзянства ў Лёвы ізраільскае, а ў Шуры аўстралійскае. Би-2 лічыцца выключна расійскім гуртом. 7 ліпеня 27-гадовы аператар Дмітрый Завадскі едзе ў аэрапорт Мінск-2 сустракаць свайго калегу, журналіста Паўла Шарамета, і знікае. На стаянцы аэрапорта знойдуць машыну Завадскага, у ёй ніякіх доказаў. З 94 по 97 Завадскі працаваў у прэзідэнцкім пуле. Ён асабіста здымаў Лукашэнку падчас паездак. Потым з 97 по 99 ён працаваў на расійскім канале ГРТ, а пасля паехаў працаваць па кантракце ў Чачню. Канфлікт з уладай у Завадскага з Шараметам цягнуўся яшчэ з 97 года, пасля сюжэта пра літоўскую мяжу, за які Завадскі правёў у зняволенні 1,5 месяцы. Крымінальная справа аб знікненні Завадскага заведзена адразу ж. Як і ў папярэдніх выпадках, незалежныя эксперты лічаць, што ногі растуць з Маркса 38. Асноўная версія – помста за прафесійную дзейнасць, дакладней за працу ў Чачні, дзе Завадскі з Шараметам здымалі фильм «Выкрыццё. Чеченский дневник». Сегодня исполняется 11 лет с момента исчезновения оператора нашего телеканала Дмитрия Завадского. Он был похищен в Минске 7 июля 2000-го. В тот день Дмитрий поехал в аэропорт встречать коллегу. Там позднее обнаружили его автомобиль, а сам он бесследно исчез. В похищении обвинили 2 бывших офицеров белорусского спецназа. 14 сакавіка 2002 года Мінскі абласны суд прызнае вінаватымі ў выкраданні Завадскага афіцэраў спецпадраздзялення МУС-Алмаз Валерыя Ігнатовіча і Максіма Маліка, былога курсанта Акадэміі МУС Алексея Гуза
а таксама грамадзяніна Сергея Савушкіна. У 2003 годзе суд Фрунзенскага района Мінска прызнае Дмітрия Завадскага памерлым. У 2006 годзе расследаванне будзе прыпынена па прычыне незнаходжання асобы, зніклай без вестак. 3 жніўня затрыманы былы афіцэр спецпадраздзялення «Алмаз» Валерый Гнатович, які вярнуўся з Чачні. Крыху пазней затрыманы баец «Алмаза» Максим Малік, беспрацоўны і тройчы судзімы Сергей Савушкін і колішні курсант Акадэміі МУЗ Алексей Гус. У незалежных СМІ з'яўляецца злавесны выраз «эскадроны смерці». Так называюць атрад сілавікоў, які займаецца фізычнай ліквідацыяй апанентаў рэжыму. Спачатку выступае Лукашенко, які ў палымяннай прамове абяцае адкруціць головы выкрадальнікам Дмітрия Завадскага. І практычна адразу ж пасля гэтага пачынаюцца арышты. Ігнатовіча, Маліка, Савушкінага і Гуза абвіняюць у забойствах азербайджанскай сям'і Насібавых у Мінску і яшчэ ў некалькіх разбойных нападах, рабаваннях і забойствах. Дело дошло до зверских убийств целых семей. Вполне возможно, что у бандита действительно помутился разум, когда он прочел интервью Завадского, рассказавшего о его делах в Чечне. Так или иначе, но Игнатовича нужно было остановить. Толькі падчас трэцяга вобшуку ў аўтамабілі Ігнатовіча знайшлі рыдлёўку, на якой былі рэшткі біялагічнага рэчыва з ДНК Завадскага. 20 лістапада з ананімнага імэйла ў рэдакцыі ўсіх беларускіх СМІ прыйдзе ліст, у якім будзе паведамляцца пра існаванне эскадронаў смерці і яго датычнасці да забойстваў палітыкаў у 99 годзе. На наступны дзень пасля рассылкі начальнік крымінальнай міліцыі МУЗ Мікалай Лапацік піша рапорт на імя новага міністра Уладзіміра Навумова. У ім будуць названы прозвішчы галоўных замоўцаў і арганізатараў: старшыня Савета бяспекі Віктор Шейман, былы міністр МУЗ Юрый Сівакоў, камандзір роты СОБР Дмітрый Паўлючэнка. Менавіта Паўлючэнка называецца непасрэдным выканаўцам забойстваў Ганчара, Загаранкі і Красоўскага, а Шейман і Сівакоў тымі, хто аддаваў загады. Навумаў прызначаны адказным за расследаванне гэтай справы. Паўлючэнка нават правядзе некалькі сутак у СІЗА, але пасля будзе адтуль выпушчаны. Інфармацыя стане даступнай грамадскасці толькі ўлетку наступнага года. На той момант начальнік мінскага СІЗА Олег Алкаеў пакіне Беларусь і пачне даваць інтэрв'ю пра эскадроны смерці, а потым напіша сваю кнігу «Расстрельная каманда». Шейман, Сівакоў і Паўлючэнка будуць унесеныя заходнімі краінамі ў спісы неўязных. Крымінальныя справы, дзе яны ўзгадваюцца, прадказальна хутка разваляцца, і яны працягнуць верай і праўдай далей служыць Лукашэнку. У жніўні 2000 года гомельскі метал-гурт Godstower выступае на найбуйнейшым еўрапейскім музычным фестывалі Pepsi Jigget у Будапешце. Вежа багоў стала першым у гісторыі гуртом з Беларусі на фестывалі такога ўзроўню. Гурт быў створаны ў Гомелі напрыканцы 92 года вакалістам Уладзіславам Наважылавым, больш вядомым як Леслі Найф, і гітарыстам Александрам Ураковым. Godstower іграе паган-метал з элементамі фолка і дума. Godstower заўважаюць у Расіі. У 96 годзе гурт запісвае свой дэбютны альбом на студыі Aria Records, што належыць гурту Арія. Кіпела ўжо тады, у 90-е, быў вельмі такі дзіўны тип, і ён прыходзіў, хаваўся на другім паверсе, там прыходзіў са сваёй жонкай і з яе сыходзіў, ні з кім не камунікаваў асабліва. А вось Церэнціў ён заўжды тарчаў на гэтай студыі, ён слухаў. Дубіна яшчэ быў. І Дубіна, дарэчы, прыйшоў неяк, паслухаў нас, мы пісалі нешта. І там тусаваўся нейкі блатны такі маскоўскі металюга такі. І он так: ты вон беларусаў паслушаеш, што іграць надо, а тут панты кідаеш. І тут неяк знік. У 98-м, згодна з апытанкамі чытачоў часопіса «Легіон», Вежа прызнаная лепшым метал-гуртом Беларусі, а яе дэбютны альбом займае першае месца ў хіт-парадзе метал-гуртоў. У 99-м нямецкі лейбл выпускае хіты Godstower для еўрапейскага рынку. Выступленне на фестывалі Зігет становіцца пікам поспеху металістаў з Гомеля, аднак шчасце будзе нядоўгім. У Будапешце было, дакладна было, метал-радыё андэграўнднае, якое было досыць папулярнае, і яны неадначасова круцілі Godstower. Ну, вуглы з задавальненнем слухаць Godstower, і мае сэнс нейкі
такие символичные, позвать нас выступить на Pepsi Sigit на малой сцене. А малая сцена там была, это было такое господарство андерграунда, там шмат было угорских андерграундных команд. Справа тым, что у нас одна из наибольш ведомых наших песен, это Blood. Это там, где мы кричим «Ойра». Ну, то есть, что «Ойра» — это такий танец, белорусы ведают. Там «Ойра» — это по нашей версии, в нашем сусвете легендаруемые, это войсковый клич, вайсково-духовны такі. Мы ім карыстались, просто гэта гучыць і няхай будзе так. Але справа ў тым, што ойра па-вугорскі гэта вперед, наперад. І гэта вельмі была такая вядомая сярод вугараў песня, таму што калі слухаеш беларускую банду, якая спявае па-вугорскі, вперед! Наперад, так, гэта было вельмі дзіўна, і гэта чапляла. І эта песня была вельмі папулярная, таму што якраз па гэтаму радыё яе праз гэта і круцілі. Круцілі, і прынамсі будапештскія металісты ведалі God's Tower, таму што это беларуская каманда, якая спявае кусок па-венгерску, гэта было вельмі забаўна. І вось калі мы гэтую песню запусцілі, там у зале пачалося такое вось вір такі чалавечы. Мы не за грашыма туды ехалі. Для нас гэта была такая лычка вельмі добрая, гэта дасяг, насамрэч, зганяць на такое месца. Ганарар быў, але ён пакрываў толькі расходы. На карман, на кішэні у нас там нічога не атрымалася, да мы не ставілі такую мэту. Ну там малая сцэна, гэта было такі вялізнае шапіто ў літаральным сэнсе, гэта такая палатка, такая здаравенная, шацёр, і там чалавек 800 было дзесьці, там было менш за 1000, таму што я нагадаю, што гэтым жа часам вялізная сцэна, там сцэна была такая, просто абалдзець каласальных памераў, там у гэты же час дзесьці так вот лабаў Bloodhound Gang, і яны там, канешне, усіх высмакталі весь народ да сабе. Ну так, это было так, хвілінкамі мы перасекаліся, дарэчы, вось якраз з Bloodhound Gang, там нешта там перамахаліся рукамі. Вось так вось мы прабежаліся, і яны просто такія весёлыя пацаны. Там атрымліваецца не таму, што мы іх ведаем, а они нас ведаюць, а то, што мы там помахалі рукамі, яны адрэагавалі неяк так. А ў асноўным, ведаеш, гэта чым унікальна было гэта падзея, ось Pepsi Sigit, то есть, што там і без музыкантаў было цікава. П'янства заснавальніка гурта і яго галоўнага кампазітара Уракова прыводзіць да распада калектыва ў ліпені 2002 года. Уракову ставіць ультыматум граць альбо піць. Ён выбірае другое. Александр Уракоў памрэ ва ўзросце 29 гадоў у снежні 2003 года ад цырозу печені. 5 верасня у нямецкай бундеслізе ў складзе Штутгарта на поле выходзіць 19-гадовы паўабаронца Александр Хлеб, гулец маладзёжнай зборнай Беларусі. У 17 гадоў Глеб пачаў гуляць у Батэ і выйграў чэмпіянат Беларусі. Яго заўважылі нямецкія скауты, і Штутгарт выкупіў кантракт зорнага маладзёна за смешныя па еўрапейскіх мерках 150 000 еўра. Па рэкамендацыі Глеба Штутгарт выкупае ягонага 17-гадовага малодшага брата Вячаслава. І калі вышэй дубля у Вячаслава малодшага скокнуць не атрымаецца, то кар'ера Глеба старэйшага ў адной з лепшых футбольных ліг свету складаецца добра. На момант падпісання кантракта гульцоў беларусаў у топавых еўрапейскіх лігах няма. Таму пераход Глеба ў Штутгарт – сенсацыя рэспубліканскага ўзроўню. Глеб стане плеймейкерам Штутгарта і правядзе ў ім 5 сезонаў. У 137 матчах у Бундеслізе ён заб'е 13 галоў, а ў 2002 годзе разам са Штутгартам выйграе кубак Інтертота. У сезоне 4-5 гадоў Глеб стане лепшым асістэнтам Бундеслігі і трапіць у сімвалічную зборную нямецкага чэмпіянату. На піку поспеху Глеба прададуць у лонданскі Арсенал.
У 2000 годзе выходзіць новы нумарны альбом гурта НРМ пад назвай «Тры чарапахі». 14-м трэкам у ім гучыць аднайменная песня, якая стане самай пазнавальнай у 21 стагоддзі беларускамоўнай кампазіцыі. Альбом разыдзецца ў Беларусі накладам у 60 000 асобнікаў. Ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Песня нарадзілася як жарт пра тое, як Ельцын у інтэрв'ю кажа, што расійская дзяржаўнасць трымаецца на 3 кітах – першым, другім і трэцім. Лявон Вольскі дапісаў свой хіт за пару дзён. Фанаты гурта полюбілі выбухны гранжавы прыпеў з рэфрэнам «Хей, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе». Падчас пратэстаў 2006 года Вольскі пераробіць прыпеў і пачне спяваць «Ты не чакай, чаканне дастала». У такім выглядзе песня будзе выконвацца да нашых дзён. «Тры чарапахі» гучаць і на плошчы 2010, але піка сваёй папулярнасці песні дасягне падчас масавых пратэстаў улетку 2020 года. Дзеля выканання гэтай песні музыкі НРМ упершыню за шмат гадоў збяруцца разам. У 2002 годзе на наступным нумарным альбоме НРМ з'явіцца песня «Тры чарапахі 2». Пасля зыходу з НРМ Вольскі пачне выконваць яе сольна. У гурце за мікрафонную стойку пяройдзе гітарыст Піт Паўлаў. 5 кастрычніка 2000 года ў інтэрнэце пачынае працаваць беларускі сеткавы партал Тутбай. Неўзабаве ён стане першым па наведвальнасці ў Беларусі і будзе заставацца на такіх пазіцыях амаль чвэртку стагоддзя. На момант адкрыцця партала увесь так званы байнет, беларускі інтэрнэт, уяўляў сабой некалькі соцень сайтаў. У 40-гадовага праграміста Юрыя Зісера з'яўляецца ідэя стварэння універсальнага рэсурса, дзе можна будзе і пачытаць навіны, і пагутарыць на форумах, і праверыць пошту, і паглядзець надвор'е, і курс абмену валют, і нават стварыць свой уласны сайт. На пачатку разглядаліся варыянты «Голубай» і «Буселбай». Слова тут папросту скарыла Зісера, і ён літаральна крычаў ад радасці. У наступным годзе пачнецца масавая рэгістрацыя імэйл-адрасоў на @Тутбай і стварэнне персанальных старонак з адрасам @Тутбай. На форумах Тутбая 2001-2002 гадоў будуць адбывацца штодзённыя слоўныя баталіі з удзелам мінскай багемы і прадстаўнікоў апазіцыйных партый. Лакальную папулярнасць на іх здабудуць юзары з нікамі Рэмба-2 і Таня Зубар. Праз 1,5 гады пасля запуску адзін з самых папулярных гуртоў Беларусі «Нейрадзюбель» прысвеціць яму аднайменную песню. На піку папулярнасці тытульную старонку сайта будуць наведваць больш мільёна чалавек за суткі, а рэклама на ім будзе каштаваць некалькі тысяч $. 15 кастрычніка праходзіць першыя ў Беларусі выбары пасля рэферэндуму 96 года. Апазіцыя прымае рашэнне іх байкатаваць. Выніковая яўка па пратаколу складае 61%. ЦВК паведамляе, што выбары не адбыліся ў 13 акругах са 110. Новы парламент, як і папярэдні, аказваецца цалкам прапрэзідэнцкім. На пачатку тактыка байкоту падабаецца не ўсім, аднак неабходна паказаць сусветнай супольнасці ўвесь фарс выбараў у марыянетачны парламент. І ў выніку байкот узгоднены. Выключэннем становіцца толькі партыя Мікалая Статкевіча, які прымае рашэнне ісці на выбары. Пасля выбараў робіцца зразумелым, што ўдзельнічаць у них, канешне, марны занятак, але адмова ад удзелу не шмат вышэй па ККД. Улады могуць намаляваць любую яўку, а праверыць яе будзе немагчыма. Пагатова спрэчваць сумленнасць выбараў, у якіх аператыўныя рухі не прымаюць удзелу, становіцца нашмат складаней. Апазіцыя вучыцца на сваіх памылках і вырашае ў будучым выбары не байкатаваць. Адзіным выключэннем стане партыя КХП-БНФ. Прыхільнікі Пазняка будуць байкатаваць усе наступныя парламенцкія кампаніі, адначасова абвінавачваючы калег па апазіцыі ў хаўрусе з рэжымам. Удзельнічаць альбо не удзельнічаць у беларускіх выбарах так і застанецца галоўным рытарычным пытаннем айчыннай палітыкі. 6 лістапада ў Менску на 96-м годзе жыцця памірае найстарэйшая і самая легендарная беларуская актрыса, народная артыстка СССР Стэфанія Станюта.
Станюта – жывая гісторыя Мінска. Яна тут нарадзілася, бачыла ўжывую цара Мікалая II, пры ёй узнік і распаўся Савецкі Саюз, і яна паспела застаць першае дзесяцігоддзе незалежнай Беларусі. У 32 годзе прыйшла ў драматычны тэатр Янкі Купалы і праслужыла ў ім практычна 70 гадоў да самага канца жыцця. Сыграла больш за 200 роляў. Першы яе муж стаў ворагам народа, быў арыштаваны і сасланы ў Магадан, дзе правёў 13 гадоў у лагерах. У кіно Станюта пачала здымацца ўжо ў сталым узросце. Першую ролю сыграла ў 58 гадоў. Станюта аказалася надзвычай запатрабавальнай на ролях другога плану. Агулам яна знялася ў 74 стужках. Самыя вядомыя з іх «Прощание» па матывах повесці Валентина Распутина, «Белые росы» і «Про красную шапочку». Прозвішча Станюта зноўку ўвайшло ў тренды дзякуючы праўнучцы актрысы Меліціне, вядомай гімнастцы, шматразовай медалістцы чэмпіяната свету і Еўропы, падпісанцы ліста за сумленныя выбары і супраць гвалту. На памежжы тысячагоддзяў у выніку агрэсіўнай тэлевізійнай піар-кампаніі шырокая аўдыторыя даведваецца, што, па-першае, ёсць такі спявак, як Уладзімір Ухцінскі, а па-другое, што ягоныя канцэрты пройдуць ва ўсіх гарадах Беларусі і адбудуцца пры любым надвор'і. Возьму гитары звон, осенний дым костров, оставлю все былого в жизни, мне не жаль. Ухцінскі пачынаў кар'еру як бас-гітарыст Ігара Талькова. Потым напрыканцы 80-х некалькі гадоў працаваў у сябрах, але масаваму гледачу ён незнаёмы. Ролікі, што завабліваюць на канцэрты Ухцінскага, ідуць па ТБ кожную гадзіну на працягу некалькіх месяцаў. У рэкламных відэа выкарыстоўваецца кавалак кліпа Ухцінскага на песню «Тройка». Праз некаторы час уся краіна ведае на памяць радкі «Я тройку запрягу каурых скакунов, рвану паводья, грусть моя, прости, прощай». Я тройку запрягу каурых скакунов, рвану поводья, грусть моя, прости, прощай. Паведамляецца, што канцэрты пройдуць ва ўсіх гарадах Беларусі і далей ідзе іх пералічэнне. Калінкавічы, Мазыр, Ветка, Салігорск. Ніколі яшчэ айчынны выканаўца не выкарыстоўваў гэткую магутную рэкламную кампанію. Пра вынікі самого тура і колькасць проданых квіткоў ніякай інфармацыі знайсці не ўдалося. Ухцінскі так і застаўся ў музычнай гісторыі Беларусі, дзякуючы свайму абяцанню праводзіць канцэрты пры любым надвор'і. Зрабіцца другім саладухам у яго не атрымалася. У гэтым годзе выходзіць чарговы музычны праект Алеся Сушы пад назвай «Я нарадзіўся тут». Па набору ўдзельнікаў ён не вельмі адрозніваецца ад народнага альбома і святога вечара. Гэта гурт НРМ у поўным складзе, гурт Крыві плюс Александр Памідораў. Лейтмотыў альбома «Я нарадзіўся тут, я буду жыць тут». Музычныя крытыкі называюць альбом патрыятычным і адзначаюць яго гістарычную значнасць. Я нарадзіўся тут. Назва музычнага зборніка утрымлівае рэмарку фотаальбом. Вялікі ўкладыш кампакт-дыска уяўляе сабой міні-галерэю з фотаздымкаў музыкаў у самым розным узросце, ад самага ранняга маленства да цяперашняга. У альбоме працягласцю больш за 70 хвілін змешчаны 21 трэк на вершы як класікаў Янкі Купалы, Алеся Бачылы, Максіма Богдановича, Ларысы Геніюш, так і аўтарства саміх удзельнікаў праекта Лявона Вольскага, Зміцера Вайцюшкевіча, Александра Памідорава і самога Алеся Сушы. Ён з'яўляецца аўтарам песні «Я нарадзіўся тут», што дала назву альбому. Песню «Развітанне з радзімай» крытыкі назавуць самай удалай спробай пакласці тэкст на бессмяротную музыку Агінскага. Рабочее название было «Гимны и марши». То есть, чтобы взять все условно возможные гимны БНР и какие-то известные марши, и какие-то народные вещи. Но потом тенденция стала меняться, плюс ко всему была идея их как-то осовременить, потому что в оригинале они звучат достаточно кондово, а очень часто это просто заимствовано из каких-то песен там российских, кавалерийских, или там та же Марсельеза и все. И мы стали их как-то оживлять. Ну и вот и оживляли. Очень интересно была премьера была альбома в Бельске-Подляском на Бардовской осени.
И там очень, ну, поскольку это все-таки там лицей гайновский, там они очень серьезно за традиции, за идею гимна и все. И вот старики вот олдовые, да, они сказали: вы издеваетесь над классикой, вы издеваетесь над нашими песнями, и все, как это можно? А молодняк, все молодые, они просто сказали: блин, офигенно, супер, современно, 50 на 50. У апошні дзень года выходзіць дэбютны альбом гурта Z пад назвай «З Новым годам». Што гэта за калектыў і хто яго ўдзельнікі, невядома. Музыкі хаваюць твары пад маскамі і карыстаюцца псеўданімамі. Радзіма, свабода, усюды, заўсёды. Радзіма, свабода, і сёння, і потым. Даволі хутка грамадскасць раскрывае таямніцу. Аказваецца, што гэта чарговы праект лідара НРМ Лявона Вольскага. Пад маскамі і псеўданімамі хаваюцца музыкі розных беларускіх рок-гуртоў. Непасрэдна сам Лявон Вольскі, канцлер, гітарыст Сергей Кананович, стронг, басіст Улад Плюшчаў, акрабат і бубнач Александр Быкаў, портер. Музыка цяжкая, тэксты радыкальныя крычалкі. Ідэальная музыка для мітынгаў. Галоўны хіт дэбютнага альбома – песня «Радзіма, свабода». Радзіма, свабода, крывёю і потам. Радзіма, свабода, радзіма, альбо смерць. Вольскі і таварышы працягваюць публічна адмаўляць сваю прыналежнасць да гурта нават пасля дыанону і не даюць інтэрв'ю на гэтую тэму. Z будзе некалькі гадоў заставацца адным з паспяховых сайт-праектаў Вольскага, а ў 2006 годзе выйдзе другі і апошні альбом пад назвай «Радзіма.com». Гэта быў першы сезон праекта #IMBY. Дзякуй, што глядзелі яго. Да наступных сустрэч. Жыве Беларусь!